Толькі ўявіць сабе, у гонар гэтага беларуса назвалі горны хрыбет, пасёлак, мінерал, дыназаўра, астэроід, дзесяткі вуліц і школ, і ўсё гэта учылі, а не ў Беларусі. Таму сёння распавядаю вам пра беларуса Ігната Дамейку. Гэты чалавек, які нарадзіўся 31 ліпеня 1802 году ў маёнтку Мядзведка каля Новагрудка. У 1830 ён пайшоў ваяваць супраць расійскай імперыі, але лістападаўскае паўстанне пацярпела паразу, і Дамейка стаў, як зараз бы сказалі, беглым. Ён апынуўся ў Францыі, скончыў парыжскую горную школу і стаў адным з найлепшых спецыялістаў у сваёй справе. А потым ён атрымаў прапанову паехаць выкладаць у Чылі. Чалавек думаў, што едзе на некалькі гадоў, а застаўся амаль на паўстагоддзя. За гэты час Дамейка прайшоў Чылі ўздоўж і поперак. Ён даследаваў Анды, адкрываў новыя радовішчы карысных выкапняў, склаў геалагічныя карты. Фактычна, гэты беларус стварыў сучасную чылійскую школу горнай справы, а пасля ён стаў рэктарам універсітэта Чылі. Карацей, Дамейка стаў топ-зоркай гэтай краіны, такой, што калі ён памёр, у Чылі зрабілі сапраўдны нацыянальны траур. Беларусы, якіх зараз раскідала па ўсяму свету, жывіце і ствараеце так, як гэта рабіў Ігнацій Дамейка. Ну і падабаешку не забудзьце, калі ласка, гэта ж база.